Культурная раніца з Таццянай Сапегай. Хвала Христу. У нашай студыі вельмі цікавы госць, музыка і паэт, мастак і аніматар, рэжысёр і сцэнарыст, вядоўца і мовазнаўца. Усё гэта Андрюс Такінданг. Прывітанне, Андрюсь. Прывітанне, рады сустрэцца. Я калі пералічвала ўсе твае творчыя сутнасці, то задумалася пра паслядоўнасць. Што першаснае, што пасля пералічыць. І скажы, вось, што дамінуе ў тваім творчым жыцці? Ну, так шмат розных вось гэтых функцыяў, але трэба проста зазначыць, што я так сабе аніматар, так сабе сцэнарыст, рэжысёр, гэта ўсё нейкія спробы. У мяне ёсць мастацкая адукацыя, вось, а ўсё астатняе гэта нейкія ўжо мае нейкія спробы, вось, уласныя памкненні. Я ведаю, што у тваім выхаванні вялікую ролю адыгралі дзядуля і бабуля. І з расказаў бабулі ведаю, што яны былі настаўнікамі, і ў савецкія часы у вёску прыходзілі падпіскі тоўстых літаратурных часопісаў, яны чыталі, яны цікавіліся кніжнымі навінкамі, цікавіліся музыкай. Раскажы крыху падрабязней і галоўнае, як вось гэтыя заняткі дзядулі і бабулі пасля паўплывалі на твае творчыя зацікаўленасці. Сапраўды, вялікі ўплыў гэта і дзядуля мой, і бабуля. І таксама, зрэшты, і ўсе сваякі, таму што дзядзькі, маці мая, яна была беларускамоўная, яшчэ калі ніхто не быў беларускамоўным, яна яшчэ дасылала ў савецкае войска майму дзядзьку і свайму брату лісты па-беларуску. І калі там яму казалі, да прыкладу, украінцы, што які вы беларусы, у вас нават мовы сваёй няма, то ён паказваў лісты маёй маці, яна яму ўжо пісала тады па-беларуску, казаў, што вось мы беларусы, і ў нас ёсць свая беларуская мова. Таму сапраўды і дзядуля, ён быў самавукам, мастаком, ён і музыкай цікавіўся, хаця ён выкладаў фізіку ў школе. Вось, ён такі быў разнабаковы чалавек, выпісываў часопіс «Юны художнік». І сапраўды усе мае сваякі, яны ўплывалі на мяне. Там іншы мой дзядзька, да яго ў госці прыязджаў у вёску Міхал Анімпадыстаў, вядомы беларускі дызайнер і аўтар тэкстаў да народнага альбому. Вось. Таму мне заўсёды было такое атачэнне выбітнае, я б сказаў, што мае сваякі, што іх знаёмыя, і вядома, уплываюць гэтыя кнігі, там, якія табе падсоўваюць, але таксама фармуюць, мне здаецца, чалавека гэтыя размовы за сталом, калі вось ты малы, там дзесьці гуляешся, а дарослыя сядзяць там за святочным сталом, размаўляюць паміж сабой, нейкія тэмы абмяркоўваюць, і гэта міжволі ты слухаеш, нешта запамінаеш, і вось таксама гэтыя сямейныя размовы, сустрэчы, узаемаадносіны, яны фармавалі мяне, зрэшты, як і кожнага чалавека. Не ў кожнай сям'і творчасць, якой займаецца дзіцёнак, падтрымліваецца і адносіцца сур'ёзна да гэтага. Але я ведаю, што твой дзядуля быў такі смелы, узяў і даслаў твае малюнкі ў гімназію каледж мастацтваў імя Ахрэмчыка. Так, яны раіліся, усе сваякі раіліся, што як, куды. Вось, і пасля знайшлася вось гэта гімназія, каледж імя Ахрэмчыка, у народзе парнатыя называюць. І так, сапраўды туды даслалі гэтыя мае малюнкі, і вось, што дзіўна, я туды сапраўды паступіў. Для мяне это таксама было нечаканасцю такой, бо я маляваў вельмі адвольна, так, вось, не было ў мяне такой строгай базы, але, тамтэйшыя настаўнікі паглядзелі і палічылі патрэбным, што вось давайце паспрабуем даць яму шанец стаць мастаком. Дзякуем за гэта. Это Рыгор Семёнович, Раіса Павлаўна, моя настаўніца Сіплевіч. Таму сапраўды мне былі цудоўная настаўніца была там, і таксама там выкладалі ў той перыяд Сітніца. Гэта цудоўныя такія беларускія мастакі, грунтоўныя. Гурт «Рэха» быў заснаваны ў 2002 годзе. І гэта значыць, што ўжо можна рыхтавацца адзначаць 20годдзе гурта. І цяпер канец года ўсе
падводзяць вынікі. Не буду прасіць пералічваць усе дасягненні рэха, іх шмат, але папрашу, вось назаві, калі ласка, от на тваю думку, якія песні з'яўляюцца візітоўкай гурта? Ну, тое, што вось звычайна людзі просяць на канцэртах праспяваць, гэта «Сацьяграха», гэта песня «Да пабачэння», вось. Ну, і яшчэ там часам вельмі просяць заспяваць песню «Бацькаўшчына», якую мы даўно-даўно не выконваем, вось. Ну, вось гэта і, напэўна, хіба што «Сацьяграха», «Да пабачэння». Часта просяць праспяваць песню «Кахання», вось людзі. Таксама адносна новую песню «Цэментам» вось просяць, бывае, на канцэртах выканаць. Ну, ёсць песні, якія мы запісалі і выконваем на канцэртах, а ёсць песні, якія мы запісалі, яны неяк так больш для запісу, а на канцэртах яны неяк, не гучаць. Домра, ось твой любімы інструмент, Так. Ён не тыповы для рок-музыкі, для эстраднай музыкі, але ён стаў тваім такім любімым інструментам. Калі ён з'явіўся ў тваім жыцці і чаму менавіта гэты інструмент стаў тваім? Ну, гэта яшчэ ў дзяцінстве мяне вырашылі аддаць у музычную школу, а мне проста вось сам выгляд домры спадабаўся. Я не ведаю, можа быць, я пабачыў па тэлевізары дзе-небудзь там, падобны, можа быць, нейкі іншы інструмент пабачыў на домру. І я кажу, вось не хачу на акардэён, кажу, давай ідзі на нармальны інструмент, на гітару, можа, якую, ці вось на піяніна, будзеш як чалавек іграць на піяніна. Кажу, не, вось я хачу вось на тую, як арбуз з нейкай палачкай, гэты інструмент. Кажу, добра, давай домру. І я тады пачаў вучыцца ў дзяцінстве, не давучыўся, бо мне цяжка музыка давалася, цяжка. І я не давучыўся, паступіў ужо ў Мінск, у каледж на мастака. Вось. А калі ўжо стаў юнаком і узнікла жаданне стварыць свой рок-гурт, то я ўзяўся за гітару, мы там з сябрам маім Мікітам Кішовым, мастаком, пачыналі ствараць вось гэта рэха, першыя нейкія выступы рабіць, на гітарах ігралі як сапраўдныя рокеры. Але неяк я падумаў, што як шмат гітарыстаў у Мінску. Нешта вось там гітарысты, трэба нешта шукаць сваё, нейкі свой шлях, можа быць, музычны. І таксама патрапіў на канцэрт гурта «Этна-трыа Троіца». Вось, там Іван Керчук, саліст, і сярод шматлікіх музычных інструментаў, якія выкарыстоўвала Троіца, там была і домра. Я згадаў, я ж таксама ў свой час на домры граў, трэба, можа быць, паспрабаваць зноў нешта зрабіць з домрай. І так я пачаў аднаўляць вось ігру на домры, граў у рэха, трэніраваўся, пасля браў прыватныя яшчэ ўрокі на домры. Вось так. Вядома, я не выканаўца, музыкант, не дамрыст, але для маіх нейкіх уласных патрэбаў, каб выконваць нейкія свае песні, акампанаваць сабе ў гурце рэха, то вось, мне хапае домры майго майстэрства. Калі б меня запыталі, з чым у меня асацыіруецца гурт рэха, то я б сказала, што гэта радасць, гумар, узнёслы настрой, танцы. І гурт рэха запатрабаваны, яго запрашаюць, выступалі і на вяселлях, і ў клубах, і ў парафіях, і на рэлігійных фестывалях. І я нават ведаю, чаму, таму што святло і радасць, якія закладзены ў творчасці гурта рэха, яны патрэбны ўсім, усюды, і запатрабаваныя. Дзякую за такую высокую ацэнку нашай сціплай творчасці. Нам радасна, калі нас запрашаюць, сапраўды гэта для нас такая адзнака, вызначэнне нас як музыкаў, што калі нас клічуць людзі да сябе на вяселле, на юбілей нейкі, значыць, усё ў парадку. Мы, можа быць, і гэта таксама наша і бяда, што часам мы робім гэтыя песні даволі простымі, вось, і, як кажуць, нехта можа сказаць, аднадзённымі, але гэта наш такі шлях рабіць простую музыку, вось, з нескладанымі тэкстамі, так. Паспяваеш для слухачоў Радыё Марыя? Я адмыслова ўзяў на нашу сустрэчу вось гэты для сябе новы інструмент, укулеле, гавайская гітара. І вось калі даведаўся, што
мяне запрашаюць, стаў думаць, зараз адвент, што трэба зайграць, каб гэта ж такі ціхі спакойны час, якія песні можна выканаць. І я стаў думаць, якія ёсць песні, там, дзе, можа быць, ёсць троху некага роздуму. Вось. І выбраў некалькі песняў. Паспрабую іх выканаць так. Так, дзякуй. Ёсць песня пра пасажыра метро. У мяне ёсць сябра, который кажа: Андрусь, вось я заўсёды думаю, чаму, калі я сяжу ў кавярні, ўсё спакойна, добры настрой, чаму я адчуваю згрызоты сумлення. Быццам бы некуды трэба бегчы, некую трэба працу рабіць. І вось чаму нельга пражыць жыццё проста ў камфорце, а калі ты жывеш у камфорце, цябе ўвесь час нейкі такі чарвячок ці нейкі такі цвыркунок там іграе на этой скрыпачцы такой, кажа: не ўсё ў парадку, не ўсё ў парадку, увага, увага. Альбо вось бывае такое, што ты прыязджаеш у вёску, так? Справаў няма ніякіх раніцай, няма справаў, і ты проста спіш. І у цябе, ты адпачываеш, прыехаў адпачыць, і вось 10 гадзінаў раніцы, а ты спіш у ложку, і ты адчуваеш, што не ўсё ў парадку. Таму што бабуля ўжо ўстала у 7 гадзінаў раніцы, у 5 гадзінаў раніцы, бо яна прывыкла, што трэба карову даіць. Хаця каровы ўжо няма. Але яна вот устала рана і ходзіць, і ты адчуваеш, што бабуля ходзіць, і яна цябе, і ты думаеш: а я сплю. І нешта не ў парадку. І вось з такіх размоваў з маім сябрам, з маім знаёмым узнікла песня пра тое, што чалавек кажа: я проста хачу пасядзець у кавярні, чаму ты, Божа, заўсёды мяне клічаш на нейкае выпрабаванне, на нейкі крыж. І вось такое наша жыццё, што бывае, што праспяваю, можа быць, зараз прыгадаю тэкст. Навошта ты пішаш на скуры маёй? Я не прарок, я метро-пасажыр. Навошта мне гэткае шчасце, скажы? Другога каго павесь на крыжы? А я выбіраю прывабны набор. Грошы за працу, любоў за любоў. Дык навошта ты пішаш на скуры маёй? Сваім невыносным вагнём словы горкія гараць, злым праклёнам у грудзях. Не забыцца, не пазбыцца. Забыўся тэкст. Не суцішыць, не сунять, дай хаця ж раз у зацішнай карчме кавы папіць без сумлення з грызот, ды куплёная свечка чадзіць у царкве дарэмна каторы год. Паліш вагнём замест свечкі мяне, а я не прарок, я метро-пасажыр. Навошта мне гэткае шчасце, скажы? Другога каго павесь на крыжы? Най-на-ра-най, на-ра-на-на-на-най, на-на-ра-най, на-на-на-на-на-най, най-на-ра-на-на-на-най, на-на-най, на-на-ра-най-най-най. Прабачце, дарагія мае слухачы, я хвалююся ў эфіры, што забываю тэкст, але песню да канца праспяваў. Дзякуй, нам вельмі спадабалася. Хацела таксама паразмаўляць пра апошні праект, які зусім быў нядаўна прэзентаваны, дзе ты выступаеш як аніматар і сцэнарыст. Прэзентаваны ён быў 9 снежня у дзень народзінаў Максіма Богдановича да 130-годдзя паэта. І хацела запытаць, чаму менавіта гэтыя вершы былі адабраныя для мультфільма? Які быў выбар? Так, я тады адразу яшчэ, просто важна для мяне таксама назваць каманду, таму што атрымаецца, што я, а гэта ж мы. Анімацыя Дзяніс Межуй, агучка вось гэтага мультфільма Роман Падаляка, сцэнар гэта мы разам з камандай Вербай. Вось, я там маляваў гэтай карцінкі, зрабіў нейкі там
нешта там прыдумляў. Чаму былі адабраныя гэтыя вершы? Вось, каманда Верба, яна у іх была задума такая зрабіць такі як бы экскурс па кнізе «Вянок» і па раздзелах гэтай кнігі. Вось. Ну і мы тады глядзелі нейкія тэксты, якія адпавядалі менавіта вось раздзелам кнігі «Вянок», ну і плюс, которые там нейкія вельмі важныя тэксты кшталту там, мы все ляцім дазор, навошта ж на зямлі сваркі і звадкі, і гэта цяпер надзвычай актуальны тэкст, таму яго немагчыма было, скажем, не ўключыць у нашу працу. У гэтым мультфільме сучасная дзяўчынка з фіолетовымі валасамі падыходзіць да паліцыі, выбірае томік Богдановича, там стаіць і Караткевіч, но відавочна, што Караткевіча она ўжо прачытала, выцягвае Богдановича і з захапленнем ідзе па гарадской прасторы, чытае вершы, напісаныя больш за 100 гадоў таму. І такое пытанне, ці сапраўды ты ўпэўнены, што паэзія Богдановича сёння сучасная, зразумелая маладым людзям? Ну, вось я так і задумаўся. Богданович гэта малады чалавек, так? Малады чалавек, які шукаў нешта, спрабаваў еўрапейскі шлях літаратурны, не толькі гаротны сялянскі, скажем так, які у свой час быў вынаходнікам, можна сказаць, так? Уводзіў новыя формы ў беларускую літаратуру, новыя вершаваныя формы, тэмы закранаў, якія не характэрныя для беларускай літаратуры. То бок малады, сучасны чалавек, вось. І нават калі нейкія словазлучэнні, калі я слухаю Богдановича, думаю, што гэта за слово такое, чаму ён гэта слово выкарыстаў? Цяпер мы так не кажам, не гаворым. Вось за гэта чапляецца вуха, за гэта. Але глобальны пасыл творчасці Богдановича гэта тое, што ён малады чалавек, і ён тое, што ён нешта робіць новае. І мне здаецца, што які б там не былі старыя словы, якія, можа быць, ужо не выкарыстоўваюцца, але ж тэматыка яна, наогул не тэматыка, а вось гэта натхненне ягонае, маладое. І мне здаецца, што вось гэта маладосць, она нікуды не знікае. Таму так. І таму мне лёгка уявіць, я пачаў думаць, што, можа быць, сапраўды, там моладзі не цікава, але чым больш я сутыкаюся з людзьмі, тым больш яны мяне прыемна здзіўляюць, што гэта моладзь, на куды больш ведае за цябе. Ты думаеш, я магу это ацаніць, а яны это ўжо бездухоўныя не ацэняць. Аказваецца, наадварот, там хапае людзей, якія эмпатычныя, чулыя да слова і куды больш удумлівыя, чым не моладзь. Згодна. Таксама маю такія ўражанні прыемныя ад маладога пакалення. Таксама у мультфільме створаны як бы дзве рэчаіснасці: гістарычная і сучасная. Гістарычная — гэта белы дом ля сіняй бухты, які прычым дакладна адлюстраваны з фотаздымка. Гэты балкончык, гэта лесвіца. Таксама адразу пазнаецца вокладка зборнічка «Вянок», адразу пазнаецца архітэктура Вільні, якая вельмі ўразіла Максіма Богдановича. Ён быў натхнёны Вільняй. І таксама Богданович крочыць па сучасным Мінску. Тут і жоўтыя вазы, якія сталі сімвалам сучаснага горада, плошча Перамогі, вакзал, праспект, будынак нацыянальнай бібліятэкі заўважны. Скажы, калі ласка, калі б Богданович сапраўды з'явіўся ў сучасным Мінску, ці спадабаўся б яму гэты горад? Там жа стаіць ягоны помнік. Вядома б, спадабаўся. Уявляеш, трапляеш ты ў нейкае месца, а там табе помнік стаіць. Ён такі кажа: «Ух ты!» Сапраўды, мне цікава уявіць гэтага 20-гадовага чалавека, які бачыць помнік самому сабе. Што ж, я, напэўна, як творцу, як
паэту, яму было прыемна, што ён стаў рок-зоркай такой фактычна. Ну, так, рок-зоркай, папулярнай. Вось наколькі ён будзе актуальным, гэта ўжо залежыць ад тых, хто гэтыя вершы чытае, тых, хто гэтыя вершы прапагандуе, таму што ён зрабіў сваю справу там літаратурную. Цяпер справа мовазнаўцаў, настаўнікаў літаратуры паказаць, што гэта сапраўды цікава. Вось. Ну, і таму што Богданович сваю ролю выканаў, цяпер ужо справа за чытачамі і за прапагандыстамі, распаўсюднікамі вось гэтай ягонай творчасці. Богдановичу, напэўна, было прыемна тое, што вось, так, ён такі, ён рок-зорка, сапраўды. Памёр маладым, раз, рабіў адкрыцці, два, то бок рабіў тое, што да яго ніхто не наважваўся рабіць, там ён прыўносіў у нашу беларускую літаратуру еўрапейскасць такую, вось сапраўдная рок-зорка. Ён, можа, чуе там з нябёса ў нас, радуецца так само. Меў, напэўна ж, канфлікты з бацькамі, з бацькам там наконт этой сваёй беларушчыны. Всё як трэба. Канфліктаваў з дарослымі, рабіў свой шлях, вось, быў, напэўна ж, незразуметы, згарэў маладым. Вось усе такія атрыбуты класічнай рок-зоркі. Зробім перапынак, паспяваеш нам яшчэ? Мы так шмат зараз размаўлялі пра маладосць, пра маладых. Вось. Я праспяваю песню, якая называецца «Русаліца», пра тое, што маладосць гэта крута, але таксама крута і адпускаць маладосць, каб яна плыла, як тая русаліца, і нельга быць заўсёды маладым. Мільганула і на глыбіню, зникла і няма яе імя. Не злавіў рукой яе руку, марна ты шукаў яе штодня. Мільганула і на глыбіню, па вадзе ударыла хвастом, наўздагон у чорную ваду. Ты за ёй спускайся ў сон, русаліца, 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 русаліца. Толькі не сустрэцца вам і ў сне, уначы гусцее цішыня. Адпусці, няхай сабе плыве маладосць, русаліца твая. Толькі не сустрэцца вам і ў сне, уначы гусцее цішыня. Адпусці, няхай сабе плыве маладосць, русаліца твая. Русаліца, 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 русаліца. Мільганула і на глыбіню, зникла і няма яе імя. Не злавіў рукой яе руку, марна ты шукаў яе штодня.
вось трохі лірыкі спакойнай, не танцавальнай на час адвентуры. Я яшчэ хацела паразмаўляць пра адзін праект, дзе ты таксама выступаеш як аніматар, вясёлка над плёсам да стагоддзя магілёўскага паэта Аляксея Пысіна. Куратарам асноўным гэтага праекта з'яўляецца Зміцер Войцюшкевіч, і створана 19 песен. Прыцягнуты былі розныя выканаўцы. І калі я толькі дазналася, што Зміцер працуе з вершамі Пысіна, праглядзела яго зборнічкі, ну і так спакойна мяне не моцна ўразілі гэтыя дзіцячыя вершы. А пасля, калі ўжо папрацаваў кампазітар, выканаўца, аніматар, то, канешне, праект атрымаўся вельмі ўражлівы. Ці уразілі цябе вершы Пысіна вось адразу, і ты ілюстраваў, меў вершы, тэксты, альбо ты ўжо меў запісы песен і адштурхоўваўся ад музыкі, ад выканаўцаў, як гэта было? Так, я вельмі удзячны Войцюшкевічу Змітру за тое, што ён зноў запрасіў нашу каманду, Дзяніса Межуя, мяне узяцца за аздабленне анімацыйнае вось гэтых песняў. Ён даслаў песні, таму што мы рабілі такія малюнкі, такую анімацыю, каб яна трохі была сугучная з музыкай, каб там быў часам нейкі рытм трапляць у музычны. Што тычыцца вершаў, то я люблю такую простую грунтоўную паэзію, там, дзе ўсё ёсць рыфма відавочная, все вось это баравік, вось знік, і гэта вельмі класна. Мне такое падабаецца, і я думаю, што вось гэты праект, тое, што зрабіў Зміцер, гэта трэба яшчэ, яго яшчэ не рассмакавалі. Я думаю, што ён мусіць у свой час, надыдзе час, ён будзе, папулярнасць яго будзе павялічвацца, таму што, напэўна, не так шмат такіх дзіцячых альбомаў ёсць у нас у Беларусі. Я памятаю, што Зміцер рабіў свой час цацачную краму даўно. Калыханкі яшчэ ён рабіў. Цяпер зрабіў вясёлка над плёсам, і дзякую яму за тое, што ён працуе на дзіцячую аўдыторыю больш-менш так рэгулярна. Мне гэтыя вершы спадабаліся, і, вядома, Зміцер ён такі прафесіянал, што там прыемна слухаць, аранжыроўка добрая, гучаць гэтыя інструменты, ўсё вершы мілагучныя, музыка меладычная. Карацей, цалкам такі пазітыўны праект атрымаўся. Так, і яшчэ адзін праект, таксама для дзетак, казкі з Маляванычам. Ты зрабіў таксама шмат ілюстрацый да казак і, безумоўна, перачытваў, пераслухваў. І вось якая казка па-новаму для цябе прагучала, якую ты пераасэнсаваў, адкрыў для сябе? Сапраўды, ёсць такі праект казкі з Маляванычам, там, дзе гэты актор Маляваныч, ён ужо вядомы як Маляваныч, хутчэй, Маляваныч чытае казкі, ён вельмі цудоўна чытае, проста тэмбр голасу, прыемна слухаць. І калі ты робіш ілюстрацыі да казак, ты мусіш іх чытаць таксама, думаеш, казкі і казкі. А апынаецца, як шмат можна знайсці ў гэтых казках. Ёсць парачка, которые там мне просто адбіліся вельмі моцна, і беларуская народная казка пра Пятру і Іллю, прарокаў, якія там хадзілі, адзін быў добрым, другі быў дрэнны, і вось гэты такі гумар беларускі, і калі вось гэтыя прарокі, яны ўспрымаюцца як звычайныя дзядзькі. Вось адзін з добрым характарам, ён там дае нам сонейка, там вось сочыць, а другі там дождж, там все падае, там вось. І гэта такі вось народны гумар, это так вельмі кранальна, так і сімпатычна для мяне. Вось як это ўсё побач сакральнае і прафаннае, вось это, так разам знаходзяцца такія рэчы. Цікава. Таксама, калі я не памыляюся, Джоан Ролінг, которая, здаецца мне, баюся памыліцца, яна, которая напісала казку пра Гаррі Поттера, ёсць і казка пра гаршчок. Таксама павучальная, вельмі павучальная казка. Пра тое, што быў там адзін чараўнік, который
рабіў там людзям добрыя ўчынкі, але ён быў сціплым, і ён казаў, гэта не я, гэта ў мяне проста ёсць чароўны гаршчок. Вось я-то сам нічога, не, а вось это гаршчок вам дапамагае, вось я там гаршчок там джи-джи-джи-джи, і ён там вам там падарыў там не зерня, збожа, там все такое. Все пытанні да гаршчка я просто... А ягоны сын не захацеў рабіць гэтыя добрыя ўчынкі, і тады гаршчок пачаў за ім бегаць і крычаць нямым голасам. Калі там... Нічого, што я казку ў эфіры расказваю? Выдатна. Я хутка тады заканчиваю. Яшчэ будзе адна іпастась, казачнік. Калі там нехта вось прасіў, там вось у мяне там захварэла дачка, яна плача, там мне пляваць на вашыя слёзы, казаў малады чараўнік. І тады гэты гаршчок запаўняўся салёнымі такімі слязьмі. Вось. Калі там прыходзіў селянін, казаў, у мяне згубілася асліца, няма на чым мне працаваць, вось эта асляня знікла. Чараўнік казаў, пляваць! Тады гаршчок за ім бегаў і роў, як вось гэты аслюк. І тады ўжо чараўніка так гэта ўсё дастала, што ён проста пайшоў бегаць і ўсім добрыя ўчынкі рабіць, там казаць, вось бярыце, вось гэта вам, гэта вам, гэта вам. Ну і вось такая павучальная казка. Про тое, што вось часам бывае такая упартасць, яна прабівае нават і вось такога чараўніка бессардэчнага, ён становіцца сардэчным. Ты выдатна камунікуеш з любой аўдыторыяй. Я назірала і з дарослымі, і з дзеткамі. Гэта такі напрацаванае ўжо ці лёгкае, натуральнае? Ну, таму што мяне ж запрашаюць у прыстойныя аўдыторыі. Звычайна ж цябе запрашаюць якія людзі, якія цікавяцца культурай. А што гэта за людзі? Гэта інтэлігентныя людзі. Вось, таму проста вялікае шчасце для мяне, як для музыкі, тое, што мы маем такую цярпялівую, лагодную, спрыяльную, фрэндлі да нас аўдыторыю. Вось. І я рады, што у нас такія чалавечыя сувязі, кантакты, напрацоўкі, што калі там вось я вось тут забыўся тэкст песні, перапыніўся пасярэдзіне, гэта ж ганьба, гэта ж канфуз. Але я, бачыш, все адно спадзяюся на тое, што аўдыторыя паставіцца з паразуменнем. І проста вось гэта хутчэй не мая заслуга, такі мае камунікатыўныя здольнасці, не, таму што мне часам цяжка раскрывацца, я такі больш інтраверт, але вось дзякуючы таму, што прыходзяць людзі, которые хочуць нейкай радасці, то яны табе даюць гэтую радасць, натхняюць цябе, і ты ўжо проста адгукаешся на іх добрыя намеры адгукаешся. Вось так. Таму дзякуй аўдыторыі, нашая заслуга невялікая, вось у гэтым як музыкантаў. Мы спрабуем быць сабой, і часам гэта добра, часам гэта дрэнна, і не ўсе ж канцэрты ўдалыя, там не заўсёды інструмент добры гучыць, не заўсёды ты яго наладзіш, настроіш, але тым не менш людзі прабачаюць, слухаюць, радуюцца і растуць, развіваюцца разам з намі, нашай аўдыторыі. Што яшчэ нам заспяваеш? Яшчэ ёсць песня, якая называецца «Вяртая». Яна пра ўзаемаадносіны, пра людзей, пра ўзаемаадносіны між людзямі, пра тое, што нас можа вярнуць нават з розных пеклаў, з розных вандровак, з розных блуканняў. Вось. Паспрабую. Дай Боже не згінуць на карпаратах, вярнуцца да хаты хаця б на каляды, заклятыя скарбы, залёты і здрады, адвенту няма, навагоднія святы, ніхто не святы, тым больш у дарозе вясёлае панства, у каматозе адкрыты крэдыт на п'яное каханне, здрада ў сляды замятае снягамі. Люблю твае сцёгны, клубы і лыткі, цвярозы калі на падпітку згадаю дарозе, нібыта наяве тваё прыцягненне дадому вяртае. Наранай,
най. Най, нара, най, най. Най, нара, най, най. За крок перад прорвай калядная зорка зазяла, аціхла п'яная гамонка, і стала відно далёка наколькі мы заблукалі ў святочным сутонні, да хаты хутчэй выпраўляцца дадому. Ад гэтых людзей мне незнаёмых розум вяртае, надзею вяртае, зорка любові моя дарагая. Люблю твае вусны няроўныя з краю, спакусна сукубы, калі абступаюць і шылінай вабяць пякельнага раю. Тваё рабацінне дадому вяртае. Нара-най-най, най, нара-най-най. Най, нара, най, най. Пам-пам. Вось такая тэматычная песня. Так што, дарагія сябры, вельмі важна вяртацца да самога сябе, да нечага важнага, асноўнага ў жыцці, нават калі ты заблукаў у гэтым жыцці. Андрусь, дзякуй вялікі табе за размову, за тое, што быў разам з намі у студыі Радыё Марыя. Зычым табе асабіста, гурту Рэха, усяго найлепшага ў наступным годзе. Вось, каб нашыя жаданні спаўняліся. Таксама усім зычу ўсяго найлепшага у гэтым, у наступным годзе. Радуйцеся, беражыце сябе. Дзякуй за запрашэнне. Дзякуй, да сустрэчы з Богам. Культурная раніца з Таццянай Сапегай.